Родная мова гучыць з вуснаў маці, так напісаў у адным са сваіх вершаў мой сённяшні суразмоўца, пісьменнік, журналіст, старшыня Мінскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Леонид Крыванос. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Леонид Михайлович, ну вось наша сустрэча пачынаецца з кніг, таму што праграма наша такая, і тое, што вот вы напісалі, мы бачым на гэтым стале, але я ў першую чаргу хачу сказаць, што вось я гутару сапраўдным палкоўнікам. Палкоўнік – гэта ўжо чалавек, які, як кажуць, назаўсёды, то есть былых палкоўнікаў не бывае. Скажыце, вы з дзяцінства марылі быць ваенным? З маленства, з дзяцінства, колькі я себе памятаю, я хацеў мастаком быць. І ніякіх адносін да ваеннай вайсковай службы не меў. Я з маленькага райцэнтра, на нашай вуліцы, это быў прыватны сектар, там, можа, невялічкая вуліца пад 100 дамоў, з іх я ведаў прыкладна аднаго ўзросту мае пагодкі. І чалавек 6 паступілі ў ваенныя вучылішчы. Таксама, магчыма, пад уплывам сродкаў масавай інфармацыі, культура, іншае. Ды ў успамінах, скажем так, ветэранаў вайны, это была прэстыжная прафесія ваенная. Але, па-першае, хацеў стаць мастаком. Ну, вось мастаком вы хацелі стаць, но вылілася гэта ў літаратуру. А малюеце зараз? Ну, апошнім часам няма часу, так? Мольберт стаіць і маляваў. Я нават хачу сказаць, што я скончыў свой час Бабруйскае мастацкае вучылішча. Столяр Красназяревец, калі была такая прафесія. Потым я скончыў, это ўжо для сябе, ў Маскве ёсць і зараз існуе заочны універсітэт мастацтва. Ну, я ведаю, такі ёсць. Дык я скончыў там аддзяленне станкавых жывапісу і графіку. А вось ваенная служба, гэта ўсё-такі вы адслужылі дастатковую колькасць гадоў. Не цяжка было? Не хацелі вы калі-небудзь раней пайсці з ваеннай службы? Хочу сказаць, што ні я, ні моя сям'я ніколі. Была такая доля вялікая рамантызму, так, у характары. І тыя цяжкасці, а служылі мы далёка ў тайге, ў горна-таежнай мясцовасці, 8 гадоў практычна. Ну, а вот вы сказалі, што вы хацелі быць мастаком, а напісалі першыя вершы калі? У меня ёсць розныя, скажем так, варыянты адказу на гэтае пытанне, але яны ўсе сышліся недзе на 2-й курс маёй вучобы. І першыя, ну, так, если по-сур'ёзнаму, то першыя это былі курсовая праца по філасофіі, называлась «Сацыялізм і рэлігія». І паколькі мы былі ўсе атэістамі, так, і класікі нас вучылі, і класікі напісалі ўсё магчымае, галоўны класік напісаў, палітолог, што рэлігія опіум для народа, так? А мне было интересно. Было неинтересно читать этих классиков, паколькі ўсё уже разжовано. А было интересно эту тему осветить по-своему. И я ў вершаванай форме напісаў курсовую работу. І доўгі час чакаў, што ж адбудзецца, все-таки вучебная установа, скажем так. Потым мяне вылавілі ў калідоры, доўга шукаў словы, чтобы сказаць на якон гэта. А потом сказал, ну, вам за творчасць і научнасць асвятлення гэтага ўсё выдатна і акрыленна. Ну, па-першае, я і крыху пісаў газету, быўшы дэпутатам мясцовага савета. А потым неяк зноў вярнуўся, і у меня ёсць прыяцель, які прапанаваў, давай пісаць песні такія, ну, бардаўскія, не бардаўскія, аўтарскія. Пішы словы, я музыку будзем, мы неяк. Мы так пачалі працаваць, і з'явіўся цэлы цыкл песен. Скажу адно, што гучалі яны і ў Маскве, ў Крэмлёўскай зале, і на Паклоннай гары, і ў Палацы Рэспублікі у нас тут, і шмат дзе. У асобных песен ёсць такі вельмі добры лёс. Вот 20 гадоў таму мы напісалі песню, это аўтар, скажу, Александр Сушыцкі, заслужаны дзеяч культуры. Мы напісалі песню «Солдатам, павшым ад жывых», а вось 22 чэрвеня яна гучала ў Брэсцкай крэпасці на мемарыяльных мерапрыемствах, прысвечаных пачатку
Великой Отечественной войны. А ну вот эту публіцыстыку, вот гэтыя творы, якія вот ёсць зараз у кніжках, калі пачалі пісаць? Публіцыстика – это все прикладно от журналистики пошло, так? Пошел писать нечто такое, нарысы, некие заметки, ось нотатки. И потом повесть была ось, «Закон всемирного тяготения». Просто меня хвалевала одна история такая, она пригодницкая. У пограничный отряд, где неколи я служил, это было давным-давно, приехал уже старик, стало возрасту доволі так, який розказав історію, що неколи він жив там при граничному поселку, казаки були там забайкальські, батько його промишляв тим, що полював на китайців, контрабандистів, які на російській території мили золото. А потім контрабандно переходили. А місцеві казаки, окрім того, що границю охоплювали, вони ще промышляли тем, что отстреливали, а золото это отбирали. Это золотый песок, и он обменивал на червонцы золотые, и все, кубышку ніде там ховал. А потом здарилась Перша мировая война, Сусветная война, потом здарилась революция, потом пришли красные, и там одни за белых, другие за красных. Батько в один день, а сын это был подлетком, и в один из день каже: я пойду у Китаю трохречи, там сын ты повинен ведать, что у подвале зарыты в уголе где-то вот кубышка с золотыми царскими червонцами на миллион. Там. Я потом сигнал дам, коли приду сам, мы выкопаем и съедем, потому что красные не простят. Там, да. И он сошел, и больше не вернулся туда. В один из дней вырашил, что вот завтра я обов'язково викопаю Розбацькине і з матір через Аргунь у Китай. Червономірці руйнують, закидують в підвал. Він питається, а що здарилося? А командирський конь здох від ніякої хвороби. Там. І командир приказав скинути в підвал і закопати. Нема чого робити, і син з'їжджає в тил, потім в Іркутськ, і все життя він помню, что негде там лежить. Я съехал оттуль. Потом мы сидим, смотрим телевизор, пока НТВ идет. Это уже был конец 90-х. Читаю новины, что в Чеченской области, там, в таким-то районе мясцовый жихар знайшов клад золотых монет, червонцев там. Я сразу сонце кажу, так это же район Супадая, история. Магчыма, и знайшли там это самое. И мне это засело так. Я это все сувязал, конечно, там история, ну, як фабула, так? Ось оно, сувязь истории той, истории, сучасных историй. И не так оповесть появилась. А вось мне яшчэ цікава, мы з вами говорим по-беларуску, а вы доўга служили далёка ад Беларусі, вы казалі тайга там. Як у вас захавалася вот наша мова? Ну, это захавалася з дзяцінства. Мои бабулі размаўлялі выключна по-беларуску, хоть и были неграмотными. Мои бацькі говорили на тростянцы. Я большей часткі по-руску размаўляў. Але дзяцінства, тыя часы, калі я праводзіў у вёсцы у бабулі, яны вось неяк живые, во мне жили. Так? Я лічу, что беларуская мова – это моя родная мова. Когда я начал писать это первые верши, будучи курсантом, одна из думок я была, а чему я пишу по-русски? А чому я не напишу по-беларуску, наприклад? Була у мене така думка. Ну, ви зараз, коли по-військовому говорити, так само займаєте командную посаду. Конечно, гэта крыху не тое и далеко не тое. Вы узначальваете Минское областное отделение Союза письменников. Вот про ваше отделение, про то, як вы працуете там и что значит вот для вас вот эта работа и что значит увогуле областное отделение. По-перше, такая структура патрэбна рэгіянальная, бо гэта такая добрая камунікацыя паміж пісьменнікамі, якія жывуць у розных кутках Мінскай вобласці, Міншчыны. І так час ад часу мы сустракаемся, як мінімум один раз у году на справаздачным сходе.
Але акрамя этого ёсць і тэлефонныя камунікацыі, ёсць мерапрыемствы, якія мы ладзім, нехта ладзіць і іншыя. Мы ведаем, хто што выдае, хто ўдзельнічае ў якіх грамадскіх мерапрыемствах, літаратурных. Гэта сплочвае, з адной ёсць такая добрая карпаратыўнасць нейкая пісьменніцкая, яна павінна існаваць. Не проста так кожны сам па сабе. Сёння ў нас 83 актыўных пісьменніка. Гэта складаны калектыў. Па-першае, рознаўзросны, па-другое, па сацыяльнаму паходжанню, па сваім жыццёваму вопыту нейкаму. Ну, але ўсе яны займаюцца літаратурнай творчасцю. Лето у вас было, так сказать, насычено, вы часто выезжали, часто были мерапрыемствы по всей Минской области. Какие основные мерапрыемствы и где вы побывали за этот час? Ну, лето с доброй книгой. Это основная серия неких таких публичных мерапрыемств, которые проходят в разных районах Минщины. Там, где живут по месту жыхарства, кожны неяк удзельнічае, так, у лагерах летнага адпачынку школьнікаў. Але ось 30 ліпеня у нас был массовый выезд, это уже традиционно. Мы выезжали в адукацыйна-аздараўленчы центр национальной Зубраня, 6 письменников выехали одночасово. Мы там масштабно выступили, каждый в своей группе, со своей аудиторией, подарили библиотеке мясцовой там подборку книг литераторов. Это было самое такое масштабное мероприятие, какое мы провели. Выступали в областной библиотеке. Сустракались с супрацоўнікамі бібліятэкі, бібліятэкарамі зусім недавно. Ну, такі працэс ідзе. Перш чым задаць пытанне нашай апытанкі, я вас працытую. Усе кнігі, што я набываў ва ўласную бібліятэку, я абавязкова чытаў. Якія кнігі або пісьменнікі паўплывалі на выбар вашага шляху? Я і чытаў, і слухаў радыёперадачу, і заўсёды меня это так прываблівала. Ну і сама пастаноўка так складзена, так і кніжка, змест прыключаны вот такі прыгодніцкі вельмі. Ну, наверное, Васіля Быкова таксама. І ўвогуле я лічу, это такі адметны пісьменнік, класік. І в этом годзе мы удзельнічалі ў мерапрыемствах да 100-годдзя яго з дня народзін. Я читал еще достаточно таким молодым узросте Эрих Марии Ремарка. У меня есть трехтомники его книг, я читал некоторые и перечитывал творы. Сергей Есенин, у меня так само есть шматтомники его творов. Ну и коли говорить про песни, про то, что вот музыкой вы цікавіліся, як і живописом, до речі, кого ви лічыце, може бути, найбільш цікавими нашими композиторами, виконавцами? За розных Игоря Лучинов никто ж не это. Наверное, самая такая знаковая фигура своего часу, якая песняры з Муляевны. Это не просто их приемно слухать и чувство такого гонора. И расы, и разные ансамбли. А что бы вы пожадали молодым письменникам? Отказности за литературное слово. Ну, ось яшчэ, я звычайно задаю такое пытанне апошнім часам. Можа быць, вы хацелі, каб я вам задаў нейкае пытанне, якое я не задаў, а вы хацелі, каб я яго задаў, і вы адказалі на яго. І я хацеў, чтобы кожны малады чалавек абавязкова, каб ён пабываў. У нас шмат такіх адметных месцаў, за якія можам ганарыцца, якія дышуць гісторыяй гэтай, так? Вось каб пабываў у Полацку абавязкова, так? Это прародитель нашай дзяржаўнасці, так? Полацкае княства. Пабываў у Новагрудцы. Это таксама княства, якое кансалідавала беларускі народ, і таксама вялікае княства літоўскае, хто б што не казаў, пачалося з Міндаўга і з Новагрудка. Так? Я хачу, каб кожны часцей быў на сваёй малой радзіме. Так? Там таксама ёсць чым ганарыцца кожнаму з нас. Я, на жаль, редка на радыніцы раз в году бываю, так? І вось я адчуваю, што нічога не хапае, але вось пачуццё таго, што трэба быць, там, пабываць. Што ж, дзякуй вялікі. Я нагадаю нашим
тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем і суразмоўцам быў пісьменнік старшыня Мінскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі Леанід Крыванос. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.